Вітаю вас усіх, мяне зовут Уладзь Кароткі, і гэта другі сезон падкасту «Вось што я знайшоў у Вікіпедыі». І ў наступным сезоне, то бок у гэтым сезоне, я буду таксама гаварыць з вамі на трасянцы і зваць сваіх улюбёных сябраў ды проста цікавых гасцей, каб мы абмяркоўвалі з імі крутыя гісторыі, якія мы знайшлі часам у сеціве, часам у кнігах, а часам проста са свайго досведу. Я спадзяюся, што вам таксама спадабаецца, як і былы, і ў мяне ёсць яшчэ адзін маленькі анонс, таму што у мяне з'явіўся таксама тэлеграм-канал. Ён мае тую ж самую назву, яго можна знайсці ў апісанні. Там я не проста анансую выпускі новыя, але дасылаю матэрыялы, спасылкі на тэксты крутыя і раблю асобныя допісы на крутыя тэмы. І гэты выпуск у мяне будзе з такім цяжкім голасам. Спадзяюся, што гэта вам не будзе перашкаджаць. І давайте пачынаць. У гэтым выпуску я запрасіў сваю цудоўную сяброўку Жэню, каб расказаць пра тэрор і забойствы. Усім прывітанне, добрый дзень. Так, я увогуле прыдумал геніяльную схему, як прасоўваць беларусізацыю. Я просто вымушаю сваіх сябраў прыходзіць у студыю, і яны праз гэта пераходзяць на беларускую мову. Так, я размаўляла на мове ўжо амаль 2 гады, але увесь гэты тыдзень я спрабую. Цяжка, але Уладзь кантралюе. Ну так, трэба проста працягваць. Сёння у мяне будзе такая гісторыя, просто якую просто складана выдумаць для сюжэту. Я буду гаварыць пра тое, нават як яны здымалі кіно і серыялы, таму што яна настолькі захапляльная, што складана уявіць. Яна пра такога чалавека, якога завуць Унабомбер. Ты знаеш, хто гэта? Не, ну, дазнаешся, таму што гэта іншае імя. Тэадор Качынскі. Гэта чалавек, які атрымаў магістратуру ў матэматыцы, выкладаў ва універсітэце Берклі, скончыў бакалаўрыят у Гарвардзе і па выніку стаў жыць у адзіноце і пачаў забіваць людзей. І як гэта здарылася? Вось скончыў універсітэт пасля гэтага. Так. Гэта для ўсіх, хто добра вучыцца. Карацей, хацелася расказаць, таму што гэта гісторыя пра то, як ідэя, адна вось такая, якая ёсць у галаве, і адзінота можа змяніць чалавека і вымусіць яго зрабіць жудасныя учынкі. Пагналі. Можаш пачынаць. I am ready. Жорстка. Окей. Так, наш сённяшні герой нарадзіўся ў 1942 годзе у Амерыцы, у Чыкага, у сям'і былых польскіх эмігрантаў, там другое пакаленне, штось такое. І нарадзіўся, быў старэйшым сынам. Праз 8 год яго нарадзіўся яшчэ і брат Тэадор, якого он вельмі любіў, якім яны жылі у, вось як пішуць розныя кнігі на гэтую тэму, у досыць ліберальнай сям'і, дзе бацькі дазвалялі дзецям займацца там, чым яны захочуць, і там былі там дэмакратычныя у агульным сэнсе. Напрыклад, вось Тэадор, ён рос вельмі сацыяльным, яго было шмат сябраў, шмат інтарэсаў, ён таксама цікавіўся матэматыкай, а вось яго старэйшы брат быў кругу іншым, таму што ён з самага ранішняга дзяцінства быў, што можна сказаць, такім геніем, таму што ён вось такі, ведаеш, стэрэатып на генія, што ён сядзіць адзін, не сацыяльны, у яго мала сябраў, але яго IQ 140 там з чымсьці. І гэта сапраўдныя дадзеныя, яны здавалі тэст на IQ, праз якія яго калісьці перавялі з 4 класу ў 6. У 6. Так, таму гэта вось такі адразу вобраз чалавека суперразумнага, і ён сапраўды вельмі цікавіўся, і добрыя яго былі здольнасці ў матэматыцы, і гэта, вось у нас увогуле гэта будзе партрэт такога серыйнага кілера. І гэта вельмі цікава, таму што звычайна серыйныя кілеры яны зусім іншыя, таму што яны дурні. Зусім, вы то, што намалююць у некаторых серыялах, не ведаю. Я глядела подкаст ад рэдактаркі рэдакцыі, окей, і яна... Саша Сулім. Яна, дарэчы, з Беларусі таксама. Так, я ведаю. І яна расказвала пра тое, што гэта не заўсёды тупыя чувакі, якія нічога не могуць, і яны проста ад нейкай безвыходнасці штосьці
пачынаюць рабіць. Ну звычайна гэты партрэт, гэта чалавек, які не можа, настолькі ў яго ёсць нейкая вось такая манія чагосьці, што ён не можа нармальна сацыялізавацца, у яго няма сябраў, ён звычайна дрэнна вучыцца, і калі ўзяць тыпу самых вядомых ад там я не ведаю Чыкаціла да Дамера, я б сказаў, што гэта будуць людзі, якія асаблівых дарэчы, Дамер гэта тыпу выключны прыклад, таму што ён ўсё ж такі змог сацыялізавацца, там дзесьці працаваць, але звычайна яны, ну я не знаю, проста я глядзеў інтэрв'ю з ангарскім маньякам менавіта ад Сашы Сулім і яе каментар. Яна казала, што ну тыпу у ім няма нічога цікавага, ён звычайны проста абы-які тыпу чалавек, які будзе жыць на раёне, тыпу я не знаю. Вось такім. Тут я не знаю, можа я ну так пачакай, можа гэта толькі кілераў касаецца, датычыцца, што яны такія не сацыяльныя тырпыры, але калі мы паслухаем гісторыі нейкіх, я не ведаю, насільнікаў і так далей, яны заўсёды ў соцыуме, яны заўсёды камунікуюць з людзьмі, яны заўсёды вельмі прыемныя, і іх усе любяць. Ну так, ну магчыма так. Тут у нас у нашым выпадку я хачу тыпу зрабіць акцэнт, што гэта не маньяк, таму што маньякі яны звязаныя тыпу сексуальнай сферай. Тут у нас зусім іншая гісторыя. Тут чалавек быў звязаны з ідэяй, але пра гэта будзе далей гаварыць. Тут возьмем некалькі цытатаў, якія былі. Ну, па-першае, я скажу, што я вось пісаў ягоную сям'ю. Сам наш галоўны герой Тэадор, ён не апісваў яе ў такіх пазітыўных тыпу штуках. Ён казаў тое, што быў псіхалагічны гвалт ужо тыпу ў судзе. Так, што яго тыпу вымушалі там рабіць тое і тое, што яму не падабалася, і ўжо потым у будучыні, калі ён будзе жыць асобна, суседзі казалі, што яны ніколі не бачылі яго ў сям'і, ну, каб ён прыязджаў да сваіх бацькоў. А Тэадор? Ён быў нармальны? Не, стоп, Тэадор, гэта наш галоўны герой. Не, я прашу рэдняга брат. Так, яго брат, гэта Дэвід, і у яго, ну так, плюс-мінус было ўсё добра. У яго была сям'я, усё было, тыпу, нармальна. А што было у нашага Тэадора? Ён, пасля таго, як яго перакінулі з 4 класу ў 6, усё пайшло, ну, не туды, скажам, таму што, ну, уяві, у цябе, тыпу, супервысокі інтэлект. Тыпу, там, у цябе, ты здаеш IQ, у цябе 150, это ўзровень, там, я не знаю, Эйнштейна. І у цябе суперскія здольнасці, так што цябе ўжо пераводзяць 4 класу ў 6. І ты у звычайнай школе ў Чыкага. Як да цябе будуць ставіцца людзі, якія з табой вучацца? Як на, тыпу, ненармальнага. Плюс тое, што ты не суперсацыяльны, і ты, вось, напрыклад, там быў такі партрэт, што ён заўсёды есці адзін, сам сабой. Я думаю, просто я жыву ў Брэмені, я там таксама сам сабой заўсёды ямо, таму, ну, я не знаю. Ну, ты ўжо дарослы, давай так. А там, ну, гэта вельмі дебільны ўзрост. Шостага класа, калі усе супраць цябе, гэта вельмі цяжка. Бо у мяне таксама было вельмі шмат праблем у гэтым узросце. Я не ведаю, ці трэба так гаварыць, але, мабыць, часткова я разумею, што мог адчуваць той хлопец у гэтым узросце. Так, у 6 класе я памятаю, што было абсалютна немагчыма. Тыпу, у нас быў нейкі вэрхал у клясы, і я проста стукаў па партии и кричал: «Тихо всем, типа, Наталья Фёдоровна чакай!» И меня все не любили, типа, я была абсолютно, типа, нелюбимая. Я не ведаю, меня просто хлопцы булили, и вельмі долго булили. Я булил, до речі. А я не памятаю. Мабуть, мы так само булили одну дзяўчыну? Усе разом. Усе разом. Але я так само не вельмі добра. Добра, што ты узгадваеш гэта ўсё з усмешкай. Так вось. Это опыт, давай так. С возрастом все такое приходит. Радуйся, что булил ты, а не тебе. Так вось. І ён становіцца вось праз гэта ўсё больш і больш ізаляваным. І ён скончвае школу ўжо там 15-16 год, і ў 16 год ён ужо трапляе ў Гарвард. 16 год. Мне 20, я не ў Гарвардзе. Блин. Каб вы разумелі, я не ў Гарвардзе, а ён у Гарвардзе. Ён туды трапляе, і там, типу, ну, не лягчэй становіцца, таму што мы уяўляем сабе, типу, о, вось, типу, там, паехаў у Гарвард, што гэта такая штука, якая там змяняе, типу, у прагрэсіўны бок свет, таму што гэта вялікая вядомая установа. Насамрэч, типу, такія установы, яны досыць кансерватыўныя, таму што там і спаборніцтва ёсць вялікае, і ёсць, типу, культура таго, хто такі студэнт, асабліва хто такі студэнт-мужчына, і у яго з'яўляецца сітуацыя, што яго не лічаць за такого жывога чалавека, проста тыпу чалавек тыпу з мазгамі, і ўсё, які амаль... Толькі яго ці ўсіх? Не, ну асабліва яго, таму што ён зноў у яго расце дзесьці вось такая
пагарда да людзей, таму што ён тыпу такі малы і такі разумны, а з іншага боку ён просто не хоча тыпу ні з кім там знаёміцца, у яго ўвогуле ёсць такія праблемы. Можа быў звязана яшчэ са школай, 100%, а яшчэ з бацькамі. Мы не знаем нічога пра тыпу гвалт у псіхалагічную сям'і. Ён казаў, што быў, я тыпу здольны тады ў такой сітуацыі яму верыць, і я ўжо скажу на будучыню, што ўжо постфактум у яго паставілі яму дыягназ параноідальная шизофрэнія. Гэта нічога не будзе, здаецца, бачна ў гэтыя гады. Яна будзе развівацца, калі ён ужо будзе ў адзіноце, але вось гэты момант, напрыклад, яго пагарды і адчуванне сябе мацнейшым, самым разумным, асаблівым, яны пачынаюць вось тут у такой атмасферы узбайняцца. Вядома, ты тыпу самы малады на курсе, і цябе проста яго вельмі любілі выкладчыкі, таму што ён быў вельмі здольны, ён быў вельмі упарты ў навучанні. Я ў гэтым сезоне спрабую не выкарыстоўваць англіцызмы. Просто я спрабую, я спадзяюся, што людзі будуць гэта шанаваць. Вось. І ён таксама вельмі хутка скончвае, там ужо... Пачакай, хтосьці з настаўнікаў збліжаўся з ім? Ці не? Я не знаю пра гэту інфармацыю. Здаецца, што там прям сябру такіх, які ўплывалі на яго жыццё, ці там з кім ён меў карэспандэнцыю будучыні, такіх не было. Я просто вспомнила Гаррі Поттера. Там была частка, дзе вось гэтым з Волан-де-Мортам там вельмі моцна сябраваў адзін з настаўнікаў, і я такая, о май гад. Тая ж самая сітуацыя. Магчыма, мы не знаем пра нейкага такого Волан-де-Морта, таму што там рэальна будзе такая гісторыя. Ён у 20 год ужо скончвае. Гэта ў 62-м годзе. У 64-м ён атрымлівае ступень магістра, а ўжо ў 67-м ён пачынае выкладаць. То бок, у 25 год ён ужо выкладчык у Мічыганскім універсітэце. Ён за гэтыя часы змяняе універсітэты. Спачатку ён бакалаўрыят ён скончвае у Гарвардзе. Я просто, каб паказаць, што ён нідзе не затрымліваўся. Ён змяняў гэта заўсёды, яго не трымалі там людзі, каб, як мяне насамрэч. Я таксама просто зразумеў, што я таксама 3 месцы змяніў, 4, 5 мест змяніў. Гэта... Власне, турбуйся, все добре. Это вы цяпер так кажаце, а потым з'еду ад усіх і будзеце знаць. Дык вось, у 25 год ён ужо тыпу выкладчык. І выкладчык ён супер дрэнны. Таму што, па-першае, я спрабаваў зразумець яго навуковыя працы. Я спрабаваў чытаць, і это было супер складана. І плюс я чытаў тлумачэнне яго працы. Пачакай, ты чытаў матэматычная праца? Я спрабаваў, так. Я знайшоў гэтыя архівы, я знайшоў гэтыя дакументы. Я вось люблю вось такі рэсерч, але зразумець матэматычныя штукі, якія напісаў, я не змог. Таму я магу толькі паспрабаваць. Мне здаецца, што ўвогуле матэматычныя штукі сложна разумець, цяжка разумець, бо яны ўсе так пішуць. Так, там яшчэ такі вельмі такая сухая мова, але там штосьці пра... Это реально складана патлумачыць. Карацей, ён, як апісвалі некаторыя з іх, што ён спрабаваў фундаментальныя нейкія грунты у матэматыцы там зразумець, як там будуецца матрыца ці штосьці такое. Я реально... Навошта вам гэта інфармацыя? Ён быў суперразумны, все, знаеце. Ён, некаторыя казалі, ўжо ў будучым людзі, якім з ім працавалі, што ён бы мог стаць, абсалютным, геніем, абсалютным, змяніць, матэматыку, і вось тая частка, матэматычных ведаў, які ён займаўся, на той момант яна прям настолькі была прапрацаваная, што яна ўжо стала неактуальнай праз некалькі год, і казалі, што ён, хутчэй за ўсё, зайшоў у іншую, частку, так, таму што там ужо ўсё было распрацавана. Гэта не галоўнае. Сэнс у тым, што паступова там ва ўніверсітэце у яго з'яўляецца вельмі цікавыя рэчы, і тут я хацеў згадаць фільм, які называецца «Тед Кей», які буду узгадваць яшчэ далей, які быў зняты не так даўно, у 21 годзе, які апісвае яго біяграфію. І ён мне супер не спадабаўся. Я яго супер не раю, таму што там настолькі ўсё прымітыўна апісваецца яго жыццё, там все апісваецца праз сексуальнае. Гэта дакументалка ці художка? Нет, просто мастацкае кіно, просто мне не спадабалася тое, якія там зроблены акцэнты. Там все апісана праз сексуальнае, што ўсё, што ён будзе рабіць далейш тэрор, гэта зроблена таму, што яму ніхто не даваў. Таму што яго не было сексу, ён быў такі... Карацей, гісторыя звычайнага кілера. Так. А не, гэта не кілера. А каго? Неважна.
Дык вось, і там апісваецца ўсе гэтыя тыпу пытанні, як ён там тыпу аналізаваў сваю сексуальнасць, усё такое, але не апісваецца вельмі істотны момант, які адбываецца прыкладна ў тыя ж часы універсітэцкія гады. Гэта тое, што у яго з'яўлялася гендернае пытанне. То бок ён адчуваў сябе пэўны час жанчынай. І ў гэты момант ён вырашыў не гэта прааналізаваць, прапрацаваць, штосьці з гэтым зрабіць і пайшоў на прыём да псіхіятра. І гэта адбываецца ў нас там у 67-м, здаецца, годзе. І вось што ён кажа па выніку, калі ён ўсё ж такі не патрапіў у кабінет да псіхіятра. Менавіта тады наступіў важны пераломны момент у маім жыцці. Як фенікс я выдраўся з попелу сваёй роспачы да новай хвалебнай надзеі. Я думаў, што хачу забіць гэтага псіхіятра, таму што будучыня здавалася мне зусім пустой. Пачакай, то бок ён дайшоў да псіхіятра, але яму не падабалася. Але ён вырашыў туды не ісці ў гэты кабінет. Пакуль ён чакаў, ён зразумеў, што яму мярзотна ад сябе, яму мярзотна ад тых думак, якія ў яго з'явіліся, яму мярзотна таго, як ён адчувае сябе жанчынай, і ён сказаў сабе, што ён ненавідзіць гэты момант і што грамадства зрабіла яго такім і што гэта вялікая памылка. А пачакай, а што ўвогуле тады было ў Амерыцы? Ці маглі яго заканцеліць за такія словы, мабыць? Якія? Нават у псіхіятра, што ён прыходзіць такой, я жанчына. Бо мне здаецца, што калі ты у СССР прыходзіш да кагосьці, да псіхіятра, да лекара... Так, тебе адразу дасылаюць на медыцынскую. Сразу... Я не скажу, што гэта ўсё залежыць вельмі ад штатаў. У Амерыцы дзесьці магло быць лепш, дзесьці горш. Я думаю, што у Берклі, дзе ён выкладаў, ці у Мічыгане, дзе ён вучыўся, праблем вялікіх з гэтым не было. Яго б не... я не знаю... магчыма, яго давалі б нейкія медыкаменты, спрабавалі яго змяніць. Мы не знаем, я не знаю рэальна, што б там было, але вядома, што гэта было вельмі, самі яго думкі, што па выніку, што гэта мярзотна, і я сябе за гэта ненавіжу, і што грамадства мяне такім зрабіла, кажуць пра тое, наколькі гэта было стыгматызавана, і наколькі гэта было цяжка, і той факт, што яго з'явяліся такія думкі, ён іх так не проста... ведаеш, мне здаецца, што такое бываюць. Такое, я не знаю, у шмат якіх людзей. У цябе з'яўляюцца, асабліва цяпер, у цябе з'яўляюцца думкі, а можа, у мяне там іншы гендер. І ты проста жывеш нейкі час, з разважаннямі на гэтую тэму, і глядзіш, падыходзіць цябе, пасуе ці не пасуе. Я, напрыклад, таксама так думаю, а потым я зразумеў, не, мне гэта абсолютна не пасуе, я не адчуваю сябе так. І неяк усё, тут ужо не, мне здаецца, не прапагандуеш чалавека, каб вымусіць так нешта змяніць. Вось ён адмовіўся ад гэтай ідэі, але вельмі негатыўна і пачынаючы абвінавачваць у гэтым грамадства. Вось, і што адбываецца далей? Праз некалькі год, то бок у 71-м годзе, то бок праз 4 гады пасля гэтых сітуацый, пасля пачатку выкладання, ён пачынае фармуляваць сваю тэорыю. І ён пачынае ввогуле адмаўляцца ад усяго, што асяродзвала яго тады. Ён пачынае верыць, што тэхналогіі – гэта галоўная праблема грамадства. Прыкладна той жа момант ён зыходзіць з універсітэту, спачатку жыве там дзесьці побач, потым пачынае пераязджаць у лес. Буквально ён піша свайму брату Дэвіду, што давай са мной, твая жонка пофіг, мы павінны паехаць туды разам і будаваць такое жыццё. Яго была канцэпцыя такая, што... Пачакай, ён нічога не робіць у гэты момант. Ён проста ляжыць і плюе ў паталок. Не, стоп. Па-перше, ён выкладаў нейкі час, там, даецца 2 гады, і зарабляў на гэтым грошы, плюс на публікацыях, якія ў яго былі. Паступова ён пачынае атрымоўваць падтрымку ад бацькоў, потым ён пачынае атрымоўваць падтрымку яшчэ і ад брата, жыве, на свае былыя, нейкія узнагароды, і так, далей ён ужо зарабляць не будзе, таму што ён досыць хутка пераязджае, спачатку ён набывае такое месца ў гарах, яму дапамагае з гэтым яго брат, і вось у гэтым жа 71-м годзе ён пераязджае у штат Монт, гэта узгорак за Лінкальнам, дупа, і пачынае там уладкоўваць сваё жыццё. Ён будуе там дом,
ёсць такое тыпу амерыканскай культуры домік Авраама Лінкальна, такі тыпу гэта культурны аб'ект, тыпу там, дзе жыў тыпу Авраам Лінкальн. Гэта тыпу супермаленькі тыпу будынак, суперпросты, і лічыцца, што там тыпу пэўны час жыў Авраам Лінкальн. Ён будуе штосьці тыпу кшталту такога. І гэта робіцца, каб быць бліжэй да прыроды, каб гэта ўсё тыпу адчуваць. І спачатку ён проста хоча навучыцца жыць побач з прыродай. Ён вучыцца там забіваць птушак, тыпу паляваць. Збіраць мёд. Так, усё вось гэта. Тыпу ён гэтым займаецца, яму гэта цікава, але паступова, тыпу ён сам апісвае гэта потым у сваіх дзённіках, што ён там у фільме, вось, напрыклад, Тэд Кей, это паказана, што там ляціць самалёт вельмі гучна, а ён там са сваімі думкамі, яго гэта раздражняе. Ці там потым у нейкі момант пасярод лесу робіць там такую дарогу, каб там правесці святло ці штосьці такое. І ён прям, тыпу, піша ў сваіх дзённіках, якія гэта былі яскравыя для яго моманты, і ён разумее, што яго нянавісць, вось гэтая, да свету, яна існуе, і ўвогуле тыпу свет такі дурны праз тэхналогіі. І гэта ўсё тыпу праз тэхналогіі. І што гэта тое, што трэба тыпу знішчыць. І калі ён пераязджае туды ў 71-м, ну, па-першае, будзе жыць там яшчэ 25 год, а па-другое, з 78-го году, то бок праз 7 гадоў, ён пачынае займацца менавіта тэрорам. І спачатку... Тэрорам каго? Тэрорам людзей. Тыпу, ён пачынае займацца падрыўной дзейнасцю, якую я ўжо буду апісваць далей, але тут яшчэ важны факт, які я амаль забыў узгадаць, тое, што ён тады ж піша свае першыя эсэ на гэтую тэму, дзе пералічае гэты ідэі, піша пра тое, ну, тое, што я апісаў, ён піша, паказвае брату, брат там дзесьці з ім пагаджаецца, нават там кажа, што гэта дзесьці мае рацыю, гэта былі адносна папулярныя ідэі, таму што індустрыялізацыя такая, яна пужала шмат каго, і увогуле тыпу тэхналогіі і карпорацыі, ўсё такое. Тут цікава, што ён не любіў пры гэтым левых, але тыпу асуджаў вось такія праявы капіталізму, напрыклад. І трэба разумець, вось гэтыя 7 год, 8, які ён там жыў сам сабой, ён, ну, не проста тыпу паляваў, а ён гэтую ідэю тэрарызму пачаў распрацоўваць. І ён пачаў вучыцца рабіць гэтыя бомбы. Як гэта іх рабіць, я не буду апісваць, але яны існавалі як такі механізм у будучыні, які ты тыпу адкрываеш, там вось ён дасылаў гэта ўсё праз пошту, напрыклад. І ты адкрываеш тыпу гэтую бомбу, і яна тыпу там часткі яе, такія, якія зробленыя з дрэва, яны так вось ідуць ва ўсе бакі і так кідаюцца на чалавека. Пачакай, а хтосьці кроме брата ведаў пра тое, што ён гэтым займаецца? Ну, не то, што займаецца, што ў яго ёсць думкі вельмі агрэсіўныя наконт наваколля. Па-першае, ён брату не казаў, што ён хоча займацца тэрарызмам. Ён проста брату казаў, што слухай, гэтае тэхналагічнае грамадства, як яно мяне стаміла, ўсё такое, што трэба там вяртацца ў даіндустрыяльную эпоху і тэхналогіі гэта дрэнна. Ну, тыпу, і пісаў нейкі эсэ. Ён не публікаваў іх нідзе? Ну, не, ён проста паказваў брату. І нават калі б ён іх публікаваў, што ў гэтым такога рэвалюцыйнага, тыпу, гэта проста ідэі ад чалавека, які атрымаў PhD па матэматыцы, які адносна тыпу вядомы, тыпу вучоны. Так, ён тыпу эксцэнтрычны, такі сядзіць заўсёды сам сабой, але, ну, тыпу, гэта акадэмія. Такіх людзей паважаюць і ўсё ж такі адчуваюць за імі нейкі вось такі флёр адукаванасці і навуковасці. І ён, тыпу, яму гэта ён адукаваны сваю выкарыстоўваў тым, каб распрацоўваць бомбы па выніку. Вось. І ў 26 траўня 78 года першы выбух. І як ён пісаў, што ён робіць гэта толькі тыпу, каб адпомсціць грамадству. Ну, гэта вельмі цікава, таму што ты уяўляеш гэта, што гэта такая, ведаеш, яго была вялікая ідэя, але ён сам пісаў пра тое, што тыпу, не, я проста адпомсціць хацеў. І я просто злаюся на ўсіх, і не трэба там, ну, сам себе пісаў такое ў дзённіках. Не, пачакай, там было штосьці сімвалічнае? Тыпу, ён даслаў бомбу якомусь чалавеку, які яго вельмі раздражняў, які быў супертэхналагічны, ці гэта проста выбух ради выбуха? Гэта цікава, таму што ён увогуле такую адкрыў геніяльную штуку, як
такія кнігі з адрасамі, такія раней былі ў 70-х, 80-х, тэлефонныя кнігі. Ты адкрываеш, і там все пра чалавека просто, ўсю інфармацыю, ніякай канфідэнцыяльнасці. Як ён гэтых людзей абіраў? Ён просто глядзеў, тыпу, па імёнах, і там некаторых людзей, тыпу, ён абіраў таксама, таму што яны займаліся рэчамі, якія яму не падабаліся, там, тыпу, маркетынгам, які рабіў, абіляў гэтыя лесаздабываючыя карпорацыі. І у чалавека было прозвішча тыпу Вуд, дрэва. І, ўсё, тыпу, прабачу, цябе такая іранічная прозвішча і праца, таму, тыпу, ты будзеш мэтай. І, там такое было, тыпу, самой паслядоўнасці не было. Напрыклад, першая яго ахвяра была, гэта быў прадавец у краме кампутараў. Тыпу, гэта не той чалавек, які, напрыклад, прымае нейкія вырашэнні. Гэта быў адміністратар магазіну кампутараў. Наўрад ці гэта змяніла бы ўсю сістэму. Гэта па факту проста забіла чалавека, які быў часткай вось гэтай, тыпу, маленькім вінцікам у сістэме. Вось. І дзякуй Богу, тыпу, першыя выбухі непаспяховыя. Ён дасылае іх праз пошту ці афармляе як пошту. І яго было досыць шмат часу, каб прыбраць усе магчымыя адпячаткі пальцаў, таму там яны былі ідэальна, тыпу, зробленыя. Яго ніхто не бачыў. Гэта, вось, сапраўды, часам ён нібыта дастаўляў пошту, часам ён сапраўды адпраўляў гэта па пошце па такой сістэме, што ты не пішаш адрес, куды дастаўляецца, а пішаш адрес адкуль. І як гэта працуе? Мэтавы адрес ён пісаў як адрес адправіцеля. І таму гэта, тыпу, ішло на пошту і вярталася адваротна, таму што памылка ідзе. Так, і пытанняў ніякіх няма, чалавек прыходзіць такі, што гэта такое, адкрываецца бубам. І на працягу наступных гадоў, 78 па 85 год, некалькі чалавек у нас атрымоўваюць параненні, і гэта, тыпу, у розных штатах, Ілінойс, Юта, Тэннесі, Каліфорнія, абсалютна розныя месцы, таму, што дзіўна, што паліцыя досыць хутка зразумела, што гэта адзін і той жа чалавек, і, таму што, чалавек у лесе зрабіў бомбу, яны, тыпу, падобныя. Цікава было б, калі так не зрабілі. І адной з самых, тыпу, вядомых яго акцый была, калі ён адну са сваіх бомб змог даслаць неяк у самалёт. І людзі, тыпу, там было, тыпу, не самы вялікі самалёт, там 2 чалавек лецела, у нейкі момант там адбыўся, тыпу, хлапок, і ўсё пачалося задымлівацца, там было каля 19 чалавек ахвяр, і, дзякуй Богу, ніхто не загінуў, але гэта ўсіх напалохала жорстка. І ў той момант, па-першае, сабралі ўжо вось такі вялікі аддзел ФБР, які пачаў шукаць, спрабаваць знайсці розныя магчымасці, тыпу, хто гэта можа быць, тыпу, спрабаваць шукаць, як гэта, хто гэта, які, партрэт чалавека можа быць. Іх старалася вельмі шмат, хтосьці там думаў, што гэта павінен быць чалавек з аэрапортнай індустрыі, хтосьці думаў, што гэта, вось, менавіта апісвалі, што гэта павінен быць вельмі разумны чалавек, які там, тыпу, ненавідзіць тэхналогіі і ўсё астатняе, але... У іх былі такія думкі? Так. Які ненавідзіць тэхналогіі? Сапраўды, так. Таму што ты бачыш, што гэта зроблена ўсё з дрэва, і ўсё, тыпу, такія матэрыялы, я б сказаў, натуральныя. Можа быць, гэта чалавек, які, тыпу, жыве ў лесе. Гэта old school. Таму ты не паліцэйскі, Жень, таму што old school. І гэта адна з, тыпу, з такіх сцэнаў ужо іншага серыяла. Спачатку у нас был фільм, а цяпер серыял, дзе якога больш пазітыўныя водгукі, і такі таксама шмат хлусіць, але робіць гэта больш далікатна і больш, тыпу... Мне больш падабаецца, ён называецца «Мэнхант», ці на рускай, на беларускай мове, я скажу, называецца як «Паляванне на унабомбера». І там вось гэты, тыпу, усе сцэны апісваюцца, і там, што цікава, акцэнт зроблены не на ім самім, як мінімум у першым сезоне, таму што я паглядзеў толькі першае, а на паліцэйскіх, якія абсалютна выдуманыя, і якія займаюцца тым, што зробяць прафайлы. Прафайлы — гэта псіхалагічныя партрэты нейкіх людзей, і вось там паказваецца ўсё так, што менавіта праз мову, менавіта праз вось такія партрэты яго атрымалася знайсці. І гэта вельмі цікавы погляд, таму што ў нейкі момант
ён сапраўды пачынае гуляць у гульню з паліцыяй. Па-першае, спачатку ён робіць доўгую паўзу, пасля вось гэтых серый выбухаў у розныя месцы, на розных людзей, там хтосьці займаўся, там, я казаў, просто прадаваў рэчы, а хтосьці там быў кіраўніком кампаніі, яго заўважаюць, яго бачаць, як ён падкладае бомбу. Гэта адбываецца ў нас у 87 годзе, і наступныя 6 год ад яго просто не мае ніякіх словаў. І рэальна быў такі асцярожны. Чакай, яго бачылі. Так, яго бачылі у акулярах, талстоўцы і, з вусамі. Ён разумеў, што яго можа хтосьці ўбачыць, і потым ён там просто хаваўся вельмі доўгі час, і далей людзі пра яго пачулі, калі ён ужо пачаў дасылаць свае бомбы, якія былі зроблены больш якасна. То бок, якія пачалі збіваць людзей больш рэгулярна. То бок, дагэтуль у нас была адна смерць, гэта вось гэты мужчына у камп'ютарным магазине, то цяпер у нас ужо з'яўляецца больш цяжкія ахвяраванні ад людзей. Хтосьці страчвае пальцы, хтосьці вочы, хтосьці проста загінае, і гэта ўжо ўсё не смешна. Ён дасылае, вельмі часта яго была мэта, гэта яго былы універсітэт, і Мічыганскі, і Берклі. Ён дасылае гэта былым сваім калегам. І так. І тут я хачу зрабіць таксама акцэнт на людзях, якія ахвяравалі, таму што, мне здаецца, у такіх гісторыях ім не даецца голасу. І вось, напрыклад, у 93-м годзе, то бок, калі ён вяртаецца да сваёй справы праз 6 год, ахвяраваў генетык з Каліфарнійскага універсітэту. Вось што яна кажа пра самога Тэадора. Ён быў хлопцам, у якога, мусіць, былі сур'ёзныя праблемы з псіхікай. І гэта праблема, якая і сёння ў нашым грамадстве патрабуе большай увагі. Ён быў раннім экстрэмістам, які не зрабіў хатняй працы. Мой бацька быў генетыкам, які спецыялізуецца на стварэнні і лекаў для сіндрома Дауна, а не тым чалавекам, пра супрацьстаянне якому пісаў Качынскі. Ці вось 10 снежня 94 году, каб вы разумелі, наколькі гэта недавно было, 50-гадовы Томас Мюсер, кіраўнік рэкламнага аддзелу кампаніі, якая займалася тым, што адна з яе мэтаў, якую паставіла адна з кампаній, да якой нарабіла рэкламную акцыю, было тое, каб адбіліць нефцездабываючую кампанію, якая у Аляске зрабіла нефтяную пляму гіганцкую, адну з самых вялікіх за гісторыю США, і ён быў таксама забіты праз ягоную бомбу. І вось што кажа яго жонка. Гэта павінен быў быць дзень, калі мая сям'я абірала калядную елку. У гэты дзень мы святкавалі апошняе падвышэнне Тома. Заміж гэтага ў гэты дзень быў забіты мой муж. Дзень, калі я павінна была сказаць дзецям: тата мёртвы. І ён не скончвае, вядома, і ў 95-м ужо загінае лабіст лесаздабываючай кампаніі Гелберт Мюррэй у ўзросце 47 гадоў, і потым ён пачынае выходзіць на больш публічную штуку. І вось тут момант, які я кажу пра прафайлы, ён пачынае быць усё больш вялікім, таму што вось за гэтыя гады, то бок калі ён вяртаецца на сваё паляванне з 93-го ўжо па 95-й, ён пачынае, ён раней так рабіў, дасылаць тут ужо больш актыўна падказкі паліцыі, ён дасылае бомбу, якая не ўзрываецца, але там ёсць ліст, дзе напісана там, што вы знойдзеце мяне, калі там то-то. Ён пачынае дасылаць штосьці каля шыфроў. Ён пачынае у бомбах рабіць спецыяльна ў бачных месцах надпіс FC англійская. Футбольны клуб. Вольны клуб. Freedom Club. Як ён гэта потым патлумачыў. І людзі у паліцыі, калі тады ўжо працавала проста на поўнай стаўцы, 120-150 чалавек, якія спрабавалі яго знайсці, там яны аб'яўлялі пошук, калі хтосьці дасць інфармацыю, каб яго знайсці, мы дадзім $1 мільён, а яны проста ўсе працавалі, спрабавалі ўсе магчымыя
знайсці выйсце. Ён рэальна тыпу усіх трымаў просто як мог, і хутчэй за ўсё трымаў бы яшчэ дольш, калі б не адна штука, як уже скажу напрыканцы. Дык вось, ён пачынае пісаць FC, ён пачынае просто тыпу з імі гуляць, і ён пачынае ў нейкі момант пісаць у часопісы. Чакай, гэта просто з-за таго, што ён адчувае сябе вышэйшым за ўсіх астатніх, і што ён бог, якога ніколі не зловіць, і ён заўсёды будзе вышэйшы за астатніх, і я не ведаю. Я думаю, што тут... Што яго не накажуць? Я наўрад ці думаю, што ён думаў, што ён гэта робіць, таму што ён вышэйшы за астатніх. Я думаю, што ён просто разумеў, што ён асаблівы, але рабіў ён гэта таму што вось, напрыклад, у параноідальных шизафрэнікаў ёсць вось менавіта абсесія нейкай думкай. І я думаю, што вось змаганні з тэхналогіямі былі такой рэччу, якая рабіла ўжо чалавечае жыццё не такім вартым. І ён там пісаў, калі ён першы раз забіў кагось, напрыклад, што нарэшце ў мяне гэта атрымалася. Тыпу, я так доўга да гэтага ішоў. Таму што для яго ён не ўспрымаў звычайныя нейкія мэты барацьбы як здольныя. Тыпу, што вось тэрор гэта тое, што зробіць карпорацыі, сапраўды яго ўбачыць і дзяржавы. Ну, і, напэўна... Я нейкі псіхапат просто, здаецца. Ну, так можна патлумачыць, але мне здаецца, што гэта такое лёгкае тлумачэнне, ведаеш, якое мы звычайна бярэм для маньякаў, але сапраўды, ну, звычайны чалавек так не робіць. Але мы знаем, што ёсць шмат арганізацый, якія існуюць у свеце, якія выкарыстоўваюць тэрор. І мы не называем, што яны псіхапаты, мы кажам, што яны абіраюць тэрор як мэту, напрыклад. Ну так. Вось. А калі гэта адзін чалавек, мы ўжо думаем, што ён псіхапат. І ён, напрыклад, казаў ужо пазней, што яго дыягназ гэта ўсё неправда, і ён яго не верыў. Ну, параноідальныя шизафрэнікі ніколі не вераць у дыягназ. Але ён казаў, што яго проста спрабуюць дыскрэдытаваць, каб паказаць яго ідэі ніжэй. Вось. Ну, таксама такі цікавы погляд. Але што ён піша? Ён піша у часопіс Chronicle, што ён падарве авіялайнер у міжнародным аэрапорце Лос-Анджелеса цягам наступных 6 дзён. Але ён нічога не падарваў. Чакай, і хтосьці гэта публікуе? То бок ён піша ў часопіс. Не, ён просто піша ў часопіс. Часопісу пішуць, яму даслаюць паведамленне. Я зразумела. Так, але нічога не было знойдзена. І як ён напісаў пазней, што гэта была... Ужо напісаў Нью-Йорк Таймс, што гэта была містыфікацыя закліканай разгуляць грамадскасць у апошні раз. То бок ён ужо адчувае свой кантроль над усім гэтым, таму што яго сапраўды яго фотаздымкі па ўсёй краіне, ён адчуваюць медыйную увагу, яго шукаюць, яго баяцца. Ён разумее, што яго мэсэдж праз гэта больш магчымасці даслаць людзям. І тады ён выдумляе яшчэ большую штуку. Ён дасылае Нью-Йорк Таймс і Вашингтон Пост ліст, што ён падарве у апошні раз людзей, калі яны не апублікуюць яго маніфест. І тут вось медыа і паліцыя уступаюць у вельмі цяжкую гульню. Што рабіць, публікаваць ці не? Таму што калі паглядзець так, яны ўжо больш за 15 год, амаль 20 год яго спрабуюць знайсці. У іх нічога не атрымоўваецца. Яны плоцяць, гэта было па выніку адно з самых рэсурсазатратных даследаванняў у гісторыі ЗША. Нічога так і не атрымалася знайсці. Што рабіць, публікаваць ці не? Плюс з таго, што публікуеш, гэта тое, што іншыя тэрарысты будуць разумець, што такімі мэтамі можна дасягаць сваіх мэтаў, так? Ну, гэта вось гэтая палітыка, што мы ніколі не уступаем у размовы з тэрарыстамі, таму што... А калі публікуеш, па-першае, у цябе будзе гэты маніфест, праз які можа хтосьці дазнаецца, а другое, у цябе будзе магчымасць, што ты выратуеш нейкае жыццё. Вось як бы ты, што б ты зрабіла, Жень? Крыцей, мне кажется, што маніпуляцыя ніколі не працуе, бо што ты не зробіш, усё роўна у цябе не будзе верагоднасці вось гэтай 100%, што нічога не адбудзецца зноў. То бок ён зноў можа штосьці ўзарваць. То бок ён зноў можа неяк схавацца, яго ніколі ніхто не знойдзе. Але
з'яўляецца верагоднасць таго, што ён праз свой маніфест зможа знайсці нейкіх таксама людзей, якія таксама незадаволеныя сітуацыяй, якая тварыцца, не ведаю, у свеце, што яны таксама страцілі работу за тэхналогіі, ці штосьці такое. Ці ў них таксама ёсць нейкая манія, вось гэтая, што яны хацяць кантраляваць, жадаюць кантраляваць штосьці, і ўсё, і выбухаў стане значна больш, і гэта не вельмі добра. Я табе скажу, што, па-першае, так, гэтая небяспека была, і яна застаецца цяпер, і я табе скажу, што нашага Качынскага, то бок Унабомбера, я забыў сказаць, чаму, таму што універсітэт and Airlines, то бок самалёты бомбер. Вось таму яго так і клічуць Унабомбер. Гэта ён сам прыдумаў, ці гэта? Не, гэта назвалі спачатку у паліцыі типа Унабом, тому што так, а ўжо праз медыа гэта тыпу пайшло як Унабомбер. Але вось паліцыя амерыканская з табой не згодная, таму што па пагадненню з паліцыяй па яе запрашэнню нават Нью-Йорк Таймс і Вашынгтон Пост у 95-м годзе у верасні апублікавалі маніфест, які зваўся «Індустрыяльнае грамадства і яго будучыня», і гэта стала вялікай з'явай, таму што гэта тыпу амаль 30 старонак, якія я амаль прачытаў з такімі тэйкамі пра тое, што напрыклад, расізм і розніца паміж матэрыкамі і людзьмі з'явілася толькі праз індустрыяльнае грамадства, і калі мы вернемся да індустрыяльнае, у нас будзе паўсюль роўнасць, ці, напрыклад, з такімі хат-тэйкамі пра тое, што мы стварылі машыны, каб яны падпарадкаваліся нам, а цяпер мы поўнасцю падпарадкаваныя машынам. Гэта Ілля Рудковскі, пачакай. Што? Ёсць чувак, які гаворыць у кожнай дырке, не ведаю, як гэта будзе па-беларуску, але ён вельмі часта гаворыць пра тое, што штучны інтэлект нас заб'е ўсіх, і што мы зрабілі бомбу, якая... Ну, па-першае, шмат хто пра гэта казаў. І Стівен Хокінг, напрыклад, казаў, што тыпу гэта не супербяспечна, але, ну, ён не бомбіць пакуль нікога. Вось. Ну, так. Ну, гэта ідэі такія, тыпу, неалудзістскія. Ну, тыпу, лудзісты — гэта людзі, якія, тыпу, ўсё, мы будзем пральныя машыны ламаць, каб яны не забіралі нашу працу. Яны былі у тым ліку 90-х папулярныя, вось, і нават цяпер з штучным інтэлектам яшчэ больш, і ну, я яшчэ тыпу некаторыя тыпу яго меркаванне з гэтага вялікага эсэ пералічу. Ён таксама вінаваціць тэхнічны прагрэс у разбурэнні вось невялічкіх чалавечных супольнасцяў, ну тыпу вёскі, і то, што раней мы былі ўсе тыпу камунікавалі, вось ён асабліва камунікаваў, што мы ўсе камунікавалі, былі ў такой грамадзе, талаке, а цяпер праз гэтыя мы ўсе асобна, усе самі сабой, і гарады не дапамагаюць. Проста прывязаў свае праблемы да ўсяго свету. Ну, я лічу, што тут ёсць тыпу рацыянальнасць, тыпу у сэнсе таго, што вось пра тое, ну, як я бачу яго ідэальны свет, гэта такі свет сярэднявечча, тыпу, дзе ўсе жывуць тыпу роўна па ўсяму свету. Вось мне рэальна спадабалася думка, што да індустрыяльнай рэвалюцыі тыпу ўсе матэрыкі прыкладна былі роўныя па свайму ўзроўню, і не магло быць ніякага каланіялізму, таму што быў нейкі парытэт па ўсяму свету, а пасля гэта знішчылася. І ён піша, што чалавек — гэта сацыяльная жывёла, прызначае жыць у вось гэтых маленькіх групах. Ён пісаў, як там павінна будзе існаваць грамадства. Не, ну, пагадзі, я хутчэй пра тое, што гэта чалавек сацыяпат, які ні з кім увогуле не мае ніякіх зносін акрамя свайго брата, і ён гаворыць, што трэба жыць у сацыяльным свеце. Ну, гэта нейкі... Так ён лічыць, што, ну, ён не апісвае там сваё жыццё, але, па-першае, ён там піша заўсёды «мы». Мы там, ну, вось таму, што ён Freedom Club, гэты вольны клуб, ён напісвае то, што мы чальцы вольнага клубу лічым, это я заўсёды так пішу допісы ад Забізяпу, тыпу, я пішу. Мы сёння зрабілі гэты допіс, я думаю сам, тыпу, окей. Дык вось. Наступная лічнасць. Так, заўсёды адкрываецца. І вось гэта ўсё публікуецца, людзі гэта чытаюць. Цяпер, ну, можа, хтосьці становіцца прыхільнікам, яму там потым таксама пісалі лісты ўжо ў турме, але знаеш, хто чытае гэты ліст? Жонка яго брата. Ту-ду-ду-ду. Якую ён ненавідзеў, якую ён казаў, што навошта ты з ёй, тыпу, стасуйся, яна там такая у цябе мымра, бла-бла-бла-бла-бла. Вось давай, мы ж такія з табой браты.
Яна чытае гэта і паказвае свайму брату і кажа: «Слухай, а тебе не здаецца, што гэта падобна твайго больнога брата? Які жыве ў нас у лесе, які абсалютна не сацыяльны і штось такое пісаў». І брат кажа, тыпу, ну, як такое можа быць? Мой брат не можа быць тыпу тэрарыстам, які тэрарызуе Амерыку на працягу 20 год і займаецца гэтым. Я яго памятаю. Яна спытае, тыпу, якім? І ён такі, ну, крыху асацыяльным, тыпу. Ну, я не знаю, што ён там казаў, але сэнс у тым, што ён паступова пахаджаецца з ёй і чытае яго маніфест. І знаходзіць яго вельмі парадаксальна падобным. Да таго, што ён чытаў раней. Таму што ён чытаў, памятаеш, у 71-м годзе, ён пісаў першыя свае вось гэтыя эсэ. Яны заставаліся, там, здаецца, некаторыя часткі, тыпу, у яго дому. І ён параўноўвае іх, і нават знаходзіць, тыпу, вельмі падобныя абароты. Але ён не... Это проста, калі я гэта чытаў, у мяне зрывалася галава, што гэта, па факту, тыпу, было знойдзена праз яго брата. Дык вось, ён гэта ўсё чытае, ён вядома, што не ідзе адразу ў ФБР, хаця там прапаноўвалі $1 мільён, тому што гэта яго брат. Ён вызывае асабістага дэтэктыва, які аналізуе гэтыя дакументы. Ён вызывае там проста, тыпу, прасачыць, ці мог бы, дзе быў брат, калі былі гэтыя забойствы, каб калі што было алібі. Каб атрымаць адразу такую некую бяспеку, каб там брата як мінімум не забілі, так, у турме. І усе прыватныя дэтэктывы кажуць яму, што лепш звярнуцца ў ФБР, таму што вельмі вялікая верагоднасць, што сапраўды гэта ён. І... Ну, як ты знаеш, это был рэальны ён. Ён пайшоў у ФБР, і ён расказаў, што гэта быў яго брат. Вось тут я хацеў таксама цябе спытаць, ці расказала б ты пра гэта? Вось твоя сестра такім займаецца, ты б расказала? Вось гэта... Ну што ты пытанне якія сёння? Вось гэта складана. Вось гэта складанае пытанне, рэальна. Ну, я не ведаю, спачатку дакладна не. Ну, спачатку, і ведаеш, гэта... Не, окей. Спачатку, ведаеш, гэта стадыя адмаўлення ад усіх такіх ідэй, бо ты такі, о, мы там былі заўсёды разам, мы там раслі вместе, у нас там аднолькавыя бацькі, мы не маглі быць такімі рознымі, тыры-пыры, а потом яна ідзе вучыць біялогію, а ты матэматыку, і ўсё, і вірушыцца. Вот тут, мабыць, тое ж самае. Але мне здаецца, што праз нейкі момант, калі ты разумееш, што гэты чалавек мог забіць некалькі людзей, што ён... Ну, і працягвае. Ён працягвае, ён проста прыносіць небяспеку для звычайных людзей. Ну, вось, і гэта, мне здаецца, гэта так цікава, і гэта так складана, што насамрэч, 20 год працавала ФБР просто, ну, просто так. Ну, нічога яны не знайшлі. Сапраўды дапамагло толькі тое, што прачытаў эсэ ягоны брат. І гэта мяне супер здзіўляе. І спачатку, ну, яны дамаўляліся з паліцыяй, каб гэта інфармацыя, што гэта менавіта ён расказаў, не пайшла ў прэсу. Усё пайшло, усё апублікавалі, што гэта быў брат, і гэта былі вялікія загалоўкі. І пра тое, што ён атрымаў гэтыя грошы. Ён атрымаў грошы? Так, 1 мільён, і большую частку гэтых грошаў ён перавёў, ахвярам. Вось, і, ну, ввогуле досыць так сацыяльна сябе вёў, з некаторымі ён нават працягваў кантакт, і ён ўсё яшчэ жывы, і ён захоўвае гэтыя кантакты з людзьмі і расказвае пра гэтай сітуацыі. І вось ты казала пра тое, што невядома, ці працягне ён гэта ці не. Вось калі ён даў дадзеныя свайго брату, і паліцыя ўсё ж такі прыехала туды, яна знайшла там не толькі арыгінал маніфесту і там проста умовы, якіх ён жыў, і яго, які не мыўся тыднямі, а таксама бомбу, абсалютна гатовую. То бок, калі ж, ну, патэнцыйна, гэта магла быць яшчэ адна бомба. Мы не знаем, тыпу. Ён абяцаў, што калі гэты маніфест публікуюць, ён больш не будзем гэтым займацца, але бомбу знайшлі, магчыма, штосьці бы працягнулася. У любым выпадку, у 97-м годзе ён ужо у турме, ну, тыпу, яго пачынаюць судзіць, там вельмі доўга гэта ідзе, там 98, у серыяле «Паляванне на бомберах» гэта вельмі прыгожа паказана, там ён такі разумны геній, які амаль там пераконвае, што ён нічога не рабіў, што ён, тыпу, яго зараз адпусцяць, і ты пачынаеш ужо ў гэта верыць. Вось, не знаю, як там было на самой справе. Гэта вельмі падобна, знаеш, ведаеш, да чаго? Ёсць таксама фільм «Прыгожы
злы і яшчэ штосьці там Зак Эфрон у галоўнай ролі вось і там штосьці падобнае то бок там серыйны забойца вось і ён спрабуе ў судзе даказаць што ён нічога не рабіў і гэта вельмі цікава бо ён таксама такі я увесь сабе такі зайчык хлопчык не чапайце мяне ён нават знаходзіць жонку у турме вось тут зусім іншая сітуацыя вось яна абсалютна не падобная у сэнсе таго што ён спачатку яго адвакаты хацелі сказаць што ён проста быў не у стане свайго розуму ён сказаў не я был у стане свайго розуму, я спрабую адмовіцца ад адвакатаў. Ён кажа, што я гэта рабіў, таму што мы павінны змяніць сацыяльную нашу сістэму, што тыпу я веру ў свае ідэі, я лічу, што гэта правільна, і ён выкарыстоўваў гэта таксама як трыбуну. Я ў тэлеграм-канал наш прям закіну пратаколы гэтага суда, можна будзе пачытаць, што там, таму што там рэальна цікава. Ён пазней нават, здаецца, там нейкі інтэрв'ю даваў, тыпу пра свае ідэі, пра свае нейкія канцэпцыі, але яму прысуджаюць усё ж такі як это пажыццёвае становішча ў турме, не знаю, як гэта нармальна перакласці, 6-разовае, як гэта любіць у Амерыцы. 6-разовае? Ну, як гэта 6 жыццёвых срокаў? Ну, так, 6-разовае. Так вось, і яго там ты был апісваўся, які там маленькі памер гэтай яго камеры, але гэта там была смешная нейкая заўвага на адзін з такіх, ну, здаецца, в Вашынгтон-посце, пра тое, што нават гэты памер быў больш, чым яго дом, які ён жыў раней. Вось, але ён там, тыпу, знаходзіўся абсалютна ўвесь час адзін, і я кажу, знаходзіўся, таму што ён памёр зусім нядаўна, тыпу, здаецца, паўгады таму, ён памёр, то бок ён жыў до 2023 году. Ого. Вось, таму гэта гісторыя, якая вось прям цяпер адбываецца. Я вось калі чытаеш такое, заўсёды здаецца, што ну, гэта нейкія 60-е. Так, а тут яго рэальна суд был у 97-м годзе. І гэта ўсё публікавалася там не так даўно. Вось. Пачакай, а вось пра брата. Яны неяк камунікавалі, а пасля ўсяго суда, даносы? Ён казаў пра брату, што ён разумее, чаму он гэта зрабіў, таму што яго брат просто малы чалавек душой і целам. Ён яго не асуджае, таму што ёсць такія слабыя людзі душой. Вось. Ну, і гэты чалавек сапраўды павёрнуты на такой ідэі. Яго была сапраўды гэта параноідальная шизофрэнія, якую яму паставілі. Я думаю, што яна проста ўзбайнілася на фоне таго, што ён жыл адзін, на фоне таго, як ён адмаўляўся грамадствам. Ну, пачакай, і яго дыягназ ніяк не ўплываў на срок, які яму далі. А чаму ён павінен? Ён асэнсоўваў тое, што ён робіць дрэнныя рэчы, ён працягвае іх рабіць гадамі. Ну, ён не знаходзіўся ў стане эфект, напрыклад, калі на цябе нападаюць ножом, і ты там, я не ведаю, абараняешся. Так, тады гэта можа быць. А тут, ну, прабачце, ты рабіў бомбу, напісаў маніфест гіганцкі, ну, ты не знаходзіўся ў стане эфекту. Таму ён нават не спрабаваў згуляць гэтую картку і так і памёр. Вось. І ў турме нічога не рабіў, ён проста сидзеў і чакаў. Не, ён працягваў пісаць эсэ, ён працягваў гэта дасылаць, і чым я хацеў скончыць, што калі ты цяпер зойдзеш у Twitter, куды? У X. Чего? У Twitter. X. Я думал, ты сказала, типу, я сказал Twitter, ты такая, что? Я такая, X. И ты такая, теперь зрозумела. Не-не, Twitter? Ну, я так называю. Я думала, что Twitter просто. Потому что птушка робить, ну, вось по-англійську она робить цві-цві-цві, а по-беларуску она робить тіу-тіу-тіу. Этому Twitter. Twitter? Ну, гэта не мае сэнсу, тому што цяпер гэта называецца X. Гэта твоє аўтарства? Не, гэта ў Twitter так пішаце. Ну, ёсць шмат меркавання, але гэта не мае сэнсу, таму што гэта ўсё роўна цяпер называецца X. Ага. Вось, неважна, гэта не тэма. Маск усіх пабядзіў. Так, у набомберы на яго няма. Што я хацеў сказаць, што гэта не заклік забіваць Ілона Маска, калі што. Што я хацеў сказаць? Калі ты зойдзеш, напішаш там у набомбер, ты знойдзеш вельмі шмат мемаў пра яго, якіх апісваюць, тыпу, што як яго не хапае. Тыпу, у сэнсе таго, што тыпу, як ужо ўсё гэта дастала, не хапае такога тыпу чалавека, дзе ён прям апісваецца як выратаўнік, нейкая фігура
і чалавек, якім захапляюцца. Таму то, што ты казала, што патэнцыйна гэта тыпу ідэі, якія будуць папулярызавацца, так, дзесьці сапраўды, пакуль тэрарыстаў мы такіх не бачылі. Брэйвік, які у Швецыі збіваў людзей, мы знаем, што я яго чытаў і яго паважаў. Ось, але... Ну, Брэйвіка там былі нейкія другія ідэі, якія больш датычыліся чагосьці... Імігрантаў, так. Так, нацыянальнага. Але ён цытаваў яго. Вось, што цікава. Такі цяжкі выпуск атрымаўся, вось. Крыху мы паспрабавалі неяк пажартаваць, каб гэты градус панізіць. Спадзяемся, што вам было цікава, спадзяемся, што вас не вельмі раздражняў мой голас і наша трасянка. Вось. Не змагайцеся за чысціню ад тэхналогій і за чысціню мовы. Спрабуйце жыць проста разам з гэтым усім і не змяняць свет, але змяняць сябе. Ауф, такая вот цитата. Ну, такая, знаешь, аполитичная. Не спробуйте змяніць свет. Змяняйце сябе. Не, ну все правды, пачакай. Што, мы можам штосьці зрабіць з Сэмом Альтманам? Мы нічога з Илоном Маском, ну вось і ўсё. Мы нічога не можам змяніць. Такі у нас канчатак выпуску. У мяне ўжо голас просто памірае. Подписывайтесь на наш Patreon. Гэта памагае нам рабіць выпускі далей. І на Telegram-канал. Там я дашлю спасылкі на Унабомбера. Ну, не на Унабомбера, ну, вы зразумелі. Бывайце. Goodbye.